Прывітанне, я павук Чык. Я люблю гуляць і забаўляцца, а яшчэ качацца з маёй павуціны. Жух! Таксама ў мяне шмат ног. Падлічы, колькі? А колькі ног у цябе? Бачыш, у кутку сядзіць нейкая пачвара. Зубы ў яе доўгія, зяпа вялізная і ўвогуле злыдня. Ці ведаеш ты, хто гэта такі? Не зацягвае, як жа ўсё грухоча, і гук такі гадкі. Пакажы, як гудзіць. Ось таку гісторыю я трапіў. Лячу па нейкай трубе, як шалёны, нібыта мяне саштурхнулі з велічэзнай горкі. А ты калі-небудзь з'язджаў з велічэзнай горкі? Навокал толькі горы пылу і бруду, у страшыдлы відавочна дрэнны густ. Але, мабыць, нават тут магчыма знайсці скарб? Дапамажы мне, раскажы, якія рэчы з'ела пачвара? Што гэта такое круглае і белае? Ці можна гэта з'есці? Гэта што такое? Навошта патрэбна гэта вялікая залатая жалезіна? Ці гэта нейкая казурка? Ці дрэва? Раскажы мне, што гэта такое? Цікава, што ж гэта такое? Так прыгожа зіхаціць. Пакажы, дзе звычайна носяць гэта ўпрыгожанне? Ой, напэўна, нехта згубіў і шукае. Ці трэба вярнуць яго гаспадыне? Так, бо трэба дапамагаць іншым. У дарогу. Вецер у трубе зусім сцішыўся. Мусіць, спіць пачвара. Пахукай на мяне, каб я хутчэй даляцеў. Ого, здаецца, зубы ў пачвары вельмі вострыя. Дакраніся да іх. Колюцца? Ці здолею прабрацца? Трэба ісці ціхенька, каб не абудзіць пачвару. Залез як мага вышэй. Напэўна, трэба памахаць рукамі, каб мяне заўважылі. Давай махаць разам. Быццам бы заўважыла, але ж якую міну састроіла. Як лічыш, чаму яна так разявілася на мяне? Пакажы, як яна выглядае. Вось табе і на. Яна мяне хоча прыстукнуць. Хутчэй кажы, куды мне схавацца? Схаваемся разам. Не паспелі. Чулі, як пляснула? Паспрабуй паўтарыць. Плясні ў ладкі 2 разы. Ось і ўсё. Я адлятаю. Бывай.